Арганізатары свята купалі Александры збіраюся аброў аб'яўляюць конкурс купальскага касцюма купалішы купалінка. Для ўдзелу запрашаюцца ўсе жадаючыя без узроставых абмежаванняў. Конкурс пройдзе падчас свята ў Александрыі 9 ліпеня ў 15:20 на малой сцэнічнай пляцоўцы. Зараз аргкамітэт прымае заявы і фатаграфіі касцюмаў, адборачны тур. Падчас конкурса ўдзельнікі павінны прадставіць творчую візітоўку на 1,5 хвіліны. Вітаецца, калі касцюмы будуць выраблены сваімі рукамі. Могуць удзельнічаць і групы падтрымкі.